Выбор был или родная тюрьма, или за граница. Гэта ўрывак з відэа Юрыя Дудя ад 26 студзеня 2022 года «Как жить, когда лишают родины». Голас, які вы пачулі, гэта голас спадарні Александры Ханевіч. А вось гэты гук, гэта гук, пры якім на экране з'явіліся надпісы «Пенсіянерка», «Горад Гродна», «Цяпер Беласток». Тайм-код, з якога пачынаецца інтэрв'ю спадарні Александры, падпісаны так. Чаму з Беларусі з'ехала пенсіянерка? Спадарня Александра Ханевіч 72 гады. Яна жыве ў Беластоку, вядзе свой блог у Ютубе і Інстаграме, і даволі часта розныя журналісты і журналісткі бяруць у яе інтэрв'ю з розных нагод. Пераважна там спадарню Александру прадстаўляюць як пенсіянерку ці пенсіянерку-змагарку. Запытваюцца пра тое, як яна выйшла на пратэсты ў 2020 годзе, нягледзячы на свой узрост. Я бачу ў гэтым нейкае дзіўнае звядзенне асобы да яе ўзросту. Ці да таго факта, што асоба атрымлівае пенсію. І я хачу паразмаўляць са спадарняй Александрай пра яе жыццё ўвогуле, кар'еру, сям'ю, тое, як яна пачуваецца ў эміграцыі і што натхніла яе пачаць весці блог пра жыццё ў Польшчы. Мяне завуць Дар'я Гардзейчык, вы слухаеце падкаст «Іншыя гісторыі». Я нарадзілася 27 сакавіка 1952 года у вёскі Калбасіно. Цяпер гэта ўжо Гародня, бо вёска была надта блізка да Гародні. У школу там мне бліжэй было хадзіць на аўтобус. Там аўтобус быў пад хатай і ехаць у горад, чым ісці ў Калбасіно туды ў школу. Але я ў першы клас пашла, мои бацькі завербаваліся, тады вербаваліся і паехалі на Целіну у Казахстан. Целіна, то бок неараная зямля, гэта зборная назва слаба асвоеных з-за недахопу насельніцтва зямель на тэрыторыі Казахстана. Перш за ўсё маецца на ўвазе Казахстан, бо менавіта там у 50-60-е рэалізоўвалі дзяржаўную праграму павелічэння харчавання СССР праз асваенне той Целіны. І, канешне, для гэтага трэба было шмат супрацоўнікаў і супрацоўніц. Таму, як сказала спадарня Александра, шмат хто, асабліва з вёсак, вербаваліся на Целіну. У першы клас спадарня Александра пайшла менавіта ў Казахстане, але яе маці захварэла і сям'я мусіла вярнуцца на радзіму. Тады спадарня Александра пайшла ў школу ў вёсцы Калбасіно. Выйшла так, што я была ў 3 класе, калі загінуў мой тата. А нас было 3. Калі не стала бацькі спадарня Александры, сям'і давялося вельмі цяжка. Маленькай Сашы давялося з 9 год улетку працаваць на сельскагаспадарчых працах, каб нешта зарабіць для сям'і. І праз гэта ж ёй пазней давялося адмовіцца ад сваёй мары стаць следчай, як яна хацела таго ў 8 класе. Не атрымалася. Старэйшы брат на 4,5 старшы ад мяне, і ён паступіў у тэхнікум. Луганская, это область, там тэхнікум горна-тэхнічаскі кіта. Ну, і я окончила школу, брат яшчэ ўчыўся. Не было у што апрануцца нават так. Брат учыўся, трэба было яму штосьці купляць, але паступаць уже не хацела. Александра не хацела нават спрабаваць паступіць, але сяброўкі яе маці настойвалі, што ў дзяўчынцы трэба адукацыя. І Александра падалася на ўгаворы падаць заяву. Падала заяву ў політэхнічны тэхнікум Гародні. Першы экзамен, ці дыктоўка, ці сачыненне, я напісала на 5. Математика у меня была лепш, чым язык. Калі прыйшла, вакол мяне ўжо сядзелі на математике хлопцы, якія мне там, як такая разумная тарашы. Я пачала рашаць. Учитель Никитина, маё прозвішча было Никитина по бацьку. Як вы уже ўсё зрабілі, ідзеце адказваць. Я прыйшла, положила квіточак, сказала: я нічога не ведаю, і пайшла. І калі выйшла, і тады мне дашло, што я могла бы здаць, але я так хацела працаваць. На автобусе даже до хаты не поехала, шла по железной дороге и плакала. Пошла працаваць на абуную фабрику. 8 гадоў адрабіла на абуной фабрыцы і пачаў строіцца хімвалакно.
Завод хімвалакно гэта прадпрыемства ў Гродні, якое выпускае сінтэтычныя валокны і ніткі. Напрыклад, капронавыя панчохі робяцца з сінтэтычных капронавых нітак. Цяпер хімвалакно гэта філіал завода Гроднаазот. А ў 70-х гэта было самастойнае прадпрыемства. У 1977 годзе спадарня Александра змяніла месца працы з забаўной фабрыкі акурат на толькі што пабудаваны завод хімвалакно. Без спецыяльнай адукацыі на хімвалакно не бралі, але перад гэтым спадарня Александра акурат паспела скончыць ГПТУ, прафесійна-тэхнічнае вучылішча. Яна зрабіла гэта, пакуль была ў дэкрэтным адпачынку. Так, паралельна з тым, як спадарня Александра глядзела дзіцё, яна яшчэ і атрымоўвала адукацыю. А пакуль я была ў дэкрэце, то я бы так без прафесіі мяне бы не ўзялі, а я скончыла ГПТУ хімікаў. Моя прафесія была апаратчык шырокага профіля. Калі я уже працавала на хімвалакно, то я скончыла хіміка-тэхналагічны тэхнікум. Прафесія тэхнік-механік, мужская. І працавала там і на хімвалакно больш з мужчынамі. Па сабе ведаю, што працаваць і вучыцца адначасова неймаверна складана. Аднак, калі я вучылася, у мяне прынамсі не было сям'і і дзяцей. А ў спадарні Александры былі. Я выйшла замуж у 72 годзе. І ў 73 у мяне нарадзілася дзяўчынка, дачушка. А ў 76 памер. Я была беременна, трагически, кипятком. Кипяток на себе перевернула и померла. А я уже перед декретом была. И у лютым померла, а хлопчик уже народился 1 мая. Тяжко было, плакала, и теперь плачу. Але тады была сильнейшая. То у меня еще у 18-м году молодший помер. Тому было 39 годов. И остался только средний. Молодший был 79-го, средний 76-го. О 1 мая ему было 48, и он тут за мной. Я с ним. И он-то ехал, не бы он за мной, а получилось, что я с ним. Вот так с троих маю только одного. Адзінае, што я магу запытацца, гэта тое, што падтрымлівала і падтрымлівае спадарню Александру. Маю якісьці унутренні такі стержень. Выдохну і іду далей. Яшчэ я заўважыла, што пры адказе на пытанне пра сям'ю спадарня Александра ўзгадала толькі дзяцей, але не ўзгадала мужа. Мой муж, першы муж, выпіваў і добра выпіваў. Ой, нават успамінаць не хочацца. Мела б цяперашні розум, а разышлася бы, калі толькі яшчэ першае дзіцё нарадзіла бы. А гэта ж было устыд, а гэта ж бацька дзіцяці. А бацька той, як 5 дней з працы, 1 дзень прыйдзе цвярозы. Вялікае свята. Добра, што не біўся, бо 1 раз паспрабаваў, была хворая, і ён мяне стукнуў. Я схватила санки, якія виселі, мы в общежитии жили. Каб соседка бы не выскочила, то уже санок усе досочки повылетали, одни только полозья остались. Вот так 20 годов маль прожила. И потом разошлась. І я ўражаная, як у спадарні Александры хапала моцы спалучаць працу, вучобу ў тэхнікуме, яўна цяжкія стасункі з мужам, у якога была алкагольная залежнасць, і дагляд за дзецьмі. Не ведаю, дзе браліся тыя сілы. То суседка паглядзець, а як жылі ў абшажыцці. Дзе-то не прыйдзе, суседка паглядзець, бо я суседкіных пагляжу отако. То сяброўка, якая прыйдзе, як там была і працавала на пачатку на 2 змены, а потым уже дзеці падраслі, то я і ў 3 змены працавала. Было так, што у мяне ўжо быў такі нервны зрыў, што я не могла. Усё, увесь час плакала. Мне далі путевку в санаторий. Я поехала. А детей нема где деть. Моя одноклассница. И она так само была замужем. Ну и дети были у ее. А батька живы был у хаті. У 1996 годзе спадарня Александра выйшла замуж другі раз. Думала, что и не выйду. А мне одной было намного легче. Зарабляла я асабіста, калі уже на хімвалакно, не кепскія грошы. Муж мой у Гародні. 3 гады не бачыліся. И приезжал у 23-м. Амаль 35 месяцев. День у день.
Калі былы муж спадарні Александры памёр, яна была замужам ужо другі раз, і сыны былі ўжо дарослыя, мусілі самі займацца пахаваннем бацькі. Аднак, як часта бывае ў такіх справах, увесь гэты цяжар зноў лягае на плечы жанчыны, то бок спадарні Александры. Ад пачатку хлопцы прасілі ў мамы проста падказаць і дапамагчы, але ў выніку арганізацыі пахавання амаль цалкам займалася менавіта спадарня Александра. Зразумела, што сямейнае жыццё было моцна складаным для спадарні Александры ў яе першым шлюбе. А наколькі цяжкая ў параўнанні з гэтым была праца на заводзе? Як абуная фабрика, то такая праца цяжкая, бо конвейер. Цэлы час это сядзіш як прывязаны. То на хімвалакно. Я пришла еще нават до пуска, то мы там убирали, где-то там оборудование, то я абсталяванне, все мыли, чистили. Я была аппаратчик приготовления химрастворов. Это такі раствор, у якім нитка, каб была такая не вот 288 дырочек и выходить такая, а потом, каб яна была одинаковая такая разом, трэба было, чтобы яна прошла праз такі замасліватель, где там тлушч такая, и зрабілася ў одну ниточку. То мы нават у вёдрах, это трэба было греть, это было, можа так, месяц рабілі так, пакуль там под усе гэтыя бакмяшалкі запустили, и это была шкадлівая праца по першаму спісу. І трэба было адпрацаваць 7,5 год і на 10 гадоў раней на пенсію. Часто нам там пераводили, каб нам не была тая праца шкадлівая, пишут аппаратчик приготовления замасливателя, а это уже другое. Слава богу, отпрацовала, перешла я на другое рабочее место. Это было оператор дистанционного управления. Все параметры с цеха выведены на такие щиты, где я сижу, гляжу, что могу подкручу, что не могу, звоню уже. Хлопцы, трэба тое и тое. Такі больш мужскі калектыў. Сябруем да той пары. Але хочу сказаць, што мужчын вельмі шмат памерло. Не просто так плацяць тую пенсію, але я адрабіла замест 7,5 12. По нашим меркам у меня такая некепская пенсия, 900, хіба там около 50-60. Это $300. Это на польску это 1200 злотых. Смеху варта, так. Мне заўсёды цікава, як змяняліся працоўныя будні, калі Беларусь стала незалежнай. Спадарня Александра кажа, што ў 91 годзе яна не заўважыла ніякіх асаблівых зменаў на працы. Сітуацыя па яе назіраннях змянілася ўжо ў нулявыя. Мне трэба было заўсёды казаць праўду, і за гэтую праўду я так мела не вельмі добра. Тое, што кажа спадарня Александра, можа гучаць даволі абстрактна, але я здагадваюся, аб чым вядзецца гаворка. Даволі тыповая сітуацыя ў дзяржаўных арганізацыях у Беларусі, што недзе зверху даводзіцца план, які немагчыма выканаць без парушэнняў пэўных правілаў. Ці то працяг працоўнага дня, ці то тэхніка бяспекі, ці то фінансавая справаздачнасць, ці то адзнакі якасці, што называецца патрэбна падкрэсліць. У выніку чалавек мусіць парушаць гэтыя самыя правілы, каб выканаць умоўны план. Але калі кіраўніцтва парушае правы гэтага самага чалавека, а ён ці яна бяруцца адстойваць свае правы, то ім кажуць: ты паглядзі, што там у цябе з тэхнікай бяспекі і кантролем якасці. Будзеш выпендрывацца, звольнім па артыкуле, пойдзеш з ваўчыным білетам, а можа і крымінальнай справай. Так чалавек трапляе амаль у прыгонны стан. Прыблізна так гэта працуе прыблізна на ўсіх узроўнях, прыблізна ва ўсіх дзяржаўных арганізацыях, ад дзіцячых садочкаў да заводаў, ад сельсаветаў да міністэрстваў. У гэтую сістэму шантажа ніжэйшых эшалонаў вышэйшымі дрэнна ўпісваюцца людзі, якія адмаўляюцца парушаць пэўныя правілы і выступаюць за тое, каб на іх працоўным месцы ўсё было як мае быць. Спадарня Александра кажа, што яна заўсёды прама выказвалася, калі ёй нешта падавалася неправільным. Але ў апошнія гады працы, а на пенсію яна выйшла ў 2008 годзе, прама казаць без наступства ўстанавілася амаль немагчыма. Нас у 45 нам пачалі плаціць пенсію, але з працы не звальнялі. До 55 гадоў ніхто не звальняў з працы. А мне было 52 гады, калі я там начальнику сказала, что павінна быць так і так. Праз месяц ён сказаў, што у маём цэхе вам месца нема. Ну, нема, так нема. Але я ведала, што уже менш 3 гады до 55 мяне не маглі звольніць з працы.
Спадарня Александра магла перайсці на працу на іншую пасаду, напрыклад, у іншы цэх. Але гэта было не так проста. Дзе прыйду, ён звоніць таму і кажа: не бяры, бо будзеш мець пакуты. Ну, там мне ўжо адказваюць. І так было да тых часоў, пакуль спадарня Александра аднойчы не завітала ў правком. Висит газета «Белорусский час», она такая профсоюзная, и написано: «Тебя неправильно наказали, сократили». Моя тема. Где-то и плакала, уже нарвалась, ведаю, что там, а меня не берут. Пришла, села и пишу письмо одразу на работе у той «Белорусский час». И пишу там, что я увесь час занималась там и спортом, приносила те баллы. Заўсёды эти соцсоревнования были поміж отделениями. У цехи дружина я, спорт я, еще что-то я. Тут выходит, что уже никуда меня не берут. А я уже ходила и у профсоюз городский, а ничего не помогало. Пасля ліста ў газету спадарня Александра паспрабавала ўладкавацца ў рамонтна-будаўнічы цэх на той час, пакуль супрацоўніца ішла ў дэкрэтны адпачынак. І былы кіраўнік зноў патэлефанаваў. На гэты раз ужо кіраўніку рамонтна-будаўнічага цэха. И кажа: не бери. Гвоздь налево, гвоздь направо, и ты уже в тюрьме будешь. Она одразу напишет там у газету и все. А ён мне сказал, что придите у 12, у меня будет обед, и тады все зробим. Ну, пераполохаўся той чалавек, вызваў тую, на чье я место, а та еще не родила, родов мало осталось, и я прихожу, и она там: ой, Александра, а вы ведаете, что я рожу и не буду сидеть в декрете, бо у меня мама молодша за вас, будет глядеть мое дитя, а я выйду. А мне уже сказали, что она не выйдет ни за что. Я кажу: ну и добра, выходзьце. У выніку праз упартасць і імкненне да справядлівасці спадарня Александра яе ўсё ж узялі на той час, калі тая калежанка сышла ў дэкрэтны адпачынак. Спадарня Александра заняла пасаду размеркавальніка прац. Але прыгоды на гэтым не скончыліся. Распределитель работ. Але это так, як бы делопроизводитель. Усе цехавыя паперы я павінна была там печатаць. І за тыдзень часу трэба было ўсе працэнтоўкі там такія перапечатаць. Почерк не ведаю, тэрмінаў не завельмі. То я прыходзіла першыя дні у 6 рана, трэба было ў 8. Ад 6 до 22 гадзіны была ў працы. Але зрабіла ўсё гэта за 6 дней. І калі я прыйшла, аддала начальніку, ён быў вельмі здзіўлёны, все добра. Ну и на день будаўніка мне уже мой той начальник, который меня не хотел, сказал: пробачьте, Александра Николаевна, что я так вам потрапал трохи нервы, і далей было уже вельмі добра. Як кажа спадарня Александра, акрамя гэтага выпадку з кіраўніком яна больш не сутыкалася з тым, каб нехта карыстаўся ці карысталася сваёй уладай і тым фактам, што спадарня Александра засталося некалькі год да выхаду на пенсію. Аднак яна прыгадвае, што некаторых яе калег і каляжанак не трывалі ў двукосе да 55 год, тады жанчыны сыходзілі на пенсію менавіта ў гэтым узросце, а звальнялі ў 45. Памятаеце, калі асоба адпрацавала пэўную колькасць год на шкоднай вытворчасці, то можа сыходзіць на пенсію на 10 год раней. Можа, але не абавязана. Але кіраўніцтва магло развітацца з такой асобай, і як толькі тая ці той пачалі атрымоўваць пенсію. А на вакантнае месца запрасіць спецыяліста ці спецыялістку ў двукосе са сваіх. Такую інфармацыю мы не можам пацвердзіць статыстыкай, толькі досведам уласных знаёмых. Але што мы можам сказаць дакладна, дык гэта тое, што ў Беларусі сярэдняя пенсія цяпер складае 703 рублі, то бок $215. Таксама, калі вам цікава тое, як жывуць беларусы і беларускі на пенсіі, раім пачытаць файны цыкл артыкулаў онлайнера з вельмі няфайнай назвай «Старікі». Нягледзячы на назву, якая ў мяне асабіста выклікае шквал абурэння, у артыкулах падымаліся вельмі важныя сацыяльныя гісторыі. Гісторыі людзей, якіх у 51 год не бяруць на працу, бо перадпенсійны ўзрост, і гісторыі людзей, якія жывуць з мінімальнымі і максімальна магчымымі пенсіямі ў Беларусі. А яшчэ меркаванне эксперту і экспертак аб тым, як можна палепшыць пенсійную сістэму. Аднак вяртаемся да гісторыі спадарні Александры.
Пасля таго, як яна канчаткова выйшла на пенсію, то бок перастала працаваць на заводзе хімвалакно, яна ўступіла ў ветэранскую арганізацыю завода. Усе выходзілі на пенсію і адразу уступалі ў ветэранскую. Як уступіла ў эту ветэранскую, праз 2 месяца мяне выбралі намеснікам старшыні. І я была да 18-го году. Потом старшыня наш зайшоў, і мне выбралі. І на той час трэба было, каб стаж твой на заводзе быў 10 гадоў, і ты ўжо будзеш палучаць такую матэрыяльную дапамогу на дзень хімікаў, на Новы год. Ну, это добрая арганізацыя, хочу сказаць. Такіх, хто быў не вельмі задавалены, это заўсёды знайдуцца. Там былі экскурсіі, і вельмі добрыя. Калі людзі хварэлі, там была дапамога ад ветэранскай, і яшчэ была дапамога дырэктарская, як уже цяжэй хварэюць, і гэта мы ўсё это афармлялі. З якімі-то пытаннямі пенсіянеры прыходзілі, што маглі вырашыць, то вырашалі. З той жа ж помашчу не у каждага было, так скажам, пенсія высокая, а людзі, хто больш схварэў, і на таблеткі не заўсёды хапала. І ў хаце то мужик выпівае, то сын выпівае, такое. Прыхадзілі людзі з такімі скаргамі. Ну. Хаця ў спадарні Александры, як яна кажа, была яшчэ даволі прыстойная пенсія, адразу пасля выхаду на пенсію яе з'явілася падпрацоўка. Патэлефанаваў знаёмы з Гродна-Прамбуда і прапанаваў працу стоража на будоўлі. Кажа: Александра Николаевна, надо сторож. А я кажу: ой, можа маме сваёй. Его мама была на 3 гады за мне старейша, а моя мама на 2 работах. И я думаю, ой, скажа, тая старейшая, а эта Гультаіна не хоча. І я пайшла на того сторожа. Я была вельмі добрый сторож, бо я ночью учила, па аўташколу пашла у 57 гадоў. Але ж яшчэ то у адной якой-то знаёмай, то-то хворы, і у 3 я яшчэ падрабляла, калі мне тут кажуць, што паехала, прабачце, польскім панам задніцы мыць, то тут я іх не мыла. А там я у 3 чалавек была такой сиделкой. У адных безвыходна была, мне трэба было начаваць у яе, памыць там яе. Она так любила купацца. І старейшая такая жанчына была, вельмі такая актыўная, таксама на азоце працавала. І она нават хацела, каб я яе яшчэ ў басейн вазіла. Вот я, можа, як-нибудь там с ходунками, она спортсменка такая была. Еще пару было, что кто-то на час отпуску просил. З наших же ветеранов. Большая часть ветеранов. Вот моя сяброўка до сих пор ходит там, убирает у 2 местах. Шмат таких, кто працуе на пенсии. Гісторыя пра тое, як спадарня Александра ад пачатку збірала подпісы за Лукашенка як старшыня ветэранскай арганізацыі, хаця ў той момант яна абсалютна не хацела гэтага рабіць, але кіраўніцтва моцна настойвала, да таго ж па тэлебачанню ўжо абвесцілі, што за гэтага кандыдата і так сабраная дастатковая колькасць подпісей. І як потым спадарня Александра стала ўдзельніцай пратэстаў 2020 года, я пераказваць не буду. Бо тое, як яе ўразіла затрыманне Сергея Ціханаўскага ў цэнтры Гародні, як яна потым прастаяла 4 гадзіны ў чарзе, каб паставіць подпіс за Святлану Ціханаўскую, як у дзень выбараў, калі адключылі інтэрнэт, пешшу вярталася да хат увечары і яе затрымалі, вы можаце пачуць у шматлікіх яе інтэрв'ю і ўласных відэа. Але апісанне таго, як яна паводзіла сябе ў гродзенскай турме, я лічу вартам пакінуць. Таму што пасля таго, як я даведалася больш пра ўсе папярэднія гады спадарні Александры, для мяне гісторыя яе зняволення загучала не менш гераічна, але больш заканамерна, напэўна. Так, увечары 9 жніўня 2020 года спадарню Александру затрымалі ў цэнтры Гародні і запіхнулі, іншага слова я не магу падабраць, у аўтазак разам з іншымі затрыманымі. Пасля некалькіх прыпынкаў, калі аўтазак закідвалі новых і новых людзей, аўтазак спыніўся канчаткова. І спадарня Александра доўга не разумела, куды іх прывезлі. Божачка, я не могу понять. Темно, а свет таки еле-еле. У які-то подвал завезли. Люди по стенах стоят, руки на стенах. Один там, может, сам упал, или як один лежал там, потом его зашивают. Да, при мне никого ничего не били. И я, як почала там кричать,
назаўтра я не памятала, што я крычала. І потом так стала, як усе. Рукі на это, ногі так шырэй, бо видела, што там білі пад ногі, што не так ногі стаяць. Ён, вам не надо, я не, так як усе, так і я стаю. А я яшчэ думала, што падвал які, потым очі падымаю, боженька, зоркі на небе, неба. Я не могла подумать, что ў тюрьму завязуць. Я, у якую-то милицию могут завести. Калі зашла уже до этой женщины, милициантки, она там, хіба прозвище, там это что-то пытала. Здымайте, у меня хрестик висел, и вот такое серебряное колечко на этой руке было. А еще на этом хрестике был такой медальончик, я его купила за 3 евро, и он не был золотый, але коли купляла, был як золотый. Матерь Божья семистрельна. И купила я его в Иерусалиме. В 2017-м было в паломничестве там в Иерусалиме. И он стал вот такие белютки, пропала эта Матерь Божья. Але я не могла выкинуть, треба где-то у землю закопать или ткать. И это... У меня это медальончик был с этим. Здымайте, я обручальное кольцо, там у меня были такие белый браслет, белая стужка. Усё это я, значит, поздымала, а серебряный это оставила и ланцужок. И она каже, здымайте ланцужок. Говорю, не, ланцужок я николи не снимаю. Она, кольцо. Я говорю, а это так само, а это с Киевско-Печорской лавры. А моновец стоит, там его не видать, одни очи кастрюли на голове. Это до меня. Руки потягнул. Я кажу, персенок вместе с пальцем оторвешь, а ланцужок с головой. Я тако скрутилася, та милициантка каже, не треба. Кидала все это, что себе сняла у свою сумочку, ничего у меня не попало. Без описи, без всего. Не могу ничего сказать. Ведей он меня по такие металличные эти сходки, а он налево треба было повернуть, а меня як-то качнуло. У меня давление хіба, може, поднялося, і він як закричить. Я Б сказал, налево. А я стала, руки в боки, говорю, что ты сказал? Говорю, очки протри, ты кто мне такие, что мне казать? И он, налево вам сказал. Ну и все, привел 2 девчины у камеры. Ложки 2 этажа, такие небесские, колер такие полупленные уже, поржавевшие. 2 девчины, одна с одного боку, другая с другого. Одна одразу раз ускочила и полезла наверх. Ну я, дякую, тут села, говорю, а где-то мы? У тюрьме, божечка, окно закрыто, и такая духота, а было горячо тады, а девки еще курили. По пару там сигарет и мели на початку. Ну я уже ничего не кажу. И они почали кричать, откройте нам окно. Я оторвала от тюфяка, тюфяки были, подушек не было, постели не было. Я оторвала такие вот тюфяк, как пришивают, такую шматочку, и закрыла этот глазок. Бо они каждые 15 минут заглядали. Я усадила эту шматочку туда, и они кричат, отчините это. Я говорю, откройте окно, тогда открою эту. Дали такую кочерга, бо окна там уже пластиковые такие стояли. Ну, а я сидела, бо девчата лежали. А такая кормушка, дырка, где еду ставить. И поза эту кормушку возьмите. Я устала. А там что, молодейшей нема? Я на батарею окно открыла. И каждые 15 минут на костеле часы. Пум только каждый. И я все не могла понять. У 3 часа ночи я только заразумела, сколько это уже часу. И нас у 3 часа ночи повели там на допрос той. Меня завели на початку до нормальных. Так. Я уже нават до их хотела ближе до стола подсунуться, хотела за табуретку. А она приварена. Сказали, 80% уже проголосовали за его. Я кажу, до ранку будет 105. Ну, 105 може не, а 95 еще может быть. И тут приходит Ханевич до другого покоя. Привели меня уже до кабеты, которая такая, а вы в свой паспорт смотрели? Смотрела, и вам могу показать, али застался в сумочке. В таком веку я и шла до хаты, все вышли до хаты. Ну, а я думаю, 3 годины прошло, видать, уже до хаты пойду. Я своему сыну нашкодила, бо я там у всех пытала, а где мой сын? И уже вся тюрьма ведала, что у нас прозвище, бо у меня же другой муж другое. Вас судить будут. А я уже думаю, божечка, что я там кричала?
Можа, там я матам ругалася, Божа. І мне так сорамна. А можа, кого я там стук, дзе ногой прикаласаць, нічого не памятаю. Калі уже мяне на суд вядуць, адзін, цяпер я его уже пазнала бы, тады не бачыла, а ён кажа: але ж вы учора крычалі. Скажыце яшчэ, што і матам ругалася. А ён кажа: не, матам не ругаліся. Думаю, слава Богу. А успомнила праз 2 дні, што я крычала: налапалі преступнікаў. А што ж вы столькі гадоў не можаце знайсці, хто Захаранку? Усіх паўспамінала, пальцы заламвала, палічыла ўсіх і тады стала да сцяны. Калі мяне асудзілі, у дзяўчатам маім у адной было 10 базавых, у другой 15, а мне 20 далі. А калі зашоў сын, суддзя быў адзін і той жа, калі толькі сказаў прозвішча, імя: это у тебе такая мама разумная. 7 суток. Меня выпустили уже после этого суда, бо где-то у час у меня суд был, у 15. Выпустили телефоны, там, ну мне телефон одразу отдали, сыну, может, по 2 дня отдали. Вот там где-то у КГБ его там уже глядели. Ну, вот так вот и вышла. А потом начала ходить до апошняго, покуль не захворела ковидом. Выздоровела и выехала 7 снежня. Пасля гэтай страшнай гісторыі, адной з тысяч страшных беларускіх гісторый, спадарня Александра ўспамінае пра гісторыю сваёй сям'і. Моя мама у гэтай туме была ў 42 годзе. І калі я ляжала уже і думаю: мама, можа, на одном ложку ляжым? Бо там, говорю, сцены такія страшныя, полупленыя, можа, там 142 года нічого і не роблена. Вот яна была у Освенциме і ў Бухенвальдзе. І бо яна была сувязная партызанского отряда «Звезда». Бабушка жила у Капцёўкі на хутары, партызаны на гарышча, а ў лесе немцы. І там хто-то, які-то ранены, трэба было там да гародні ісці, то за якімі там лекамі, і там злапалі, і была чи 1,5, чи 2 гады. Потым амерыканцы высвабадзілі і вярнулася. А мой тата з Сібіры, ён меў 18 гадоў. З паловай, калі пачалася вайна, яго забралі у войска. Дедушка мой, что-то у него было с ногой, его на войну не взяли. И поставили, бо председателя колхоза забрали на войну. А моего деда поставили председателем колхоза. И в 44 году он помер голодной смертью. Бабушку видела, бо коли я была маленькая, она до нас приезжала. А коли мне было 33 годы, а бабушке 99, у 85-м, и мы с молодшим полетели до бабушки в гости. Для спадарні Александры вельмі важны той эпізод. Яна пабачылася са сваімі цёцямі і дзядзям, якіх ці даволі блага памятала, ці ўвогуле ніколі не бачыла. Успомніла, што для ўсіх з таго сібірскага сяла яна была нейкай іншапланецянкай. Дарослая дачка Мікалая Нікіціна, які даўно памёр, прыязджае раптам са сваім сынам з Беларусі. Шок. І мне вельмі важна пакінуць тое, што расказала спадарня Александра пра сваю сям'ю. Па-першае, таму што ўспаміны пра бабулю для яе важныя, светлыя, і яна хацела, каб гэты ўспамін быў недзе зафіксаваны. А па-другое, таму што гэта наглядная ілюстрацыя, як для шмат каго з нас трагічны лёс, гэта тое, што літаральна перадаецца з пакалення ў пакаленне як нейкая генетычная хвароба. І не дзіва, што у далечай ад радзімы, у вымушанай эміграцыі спадарня Александра пасля ўсяго таго, пра што яна прайшла ў жыцці, пачувае сябе нашмат больш гэтым жыццём задаволенай. Самыя лепшыя гады 2 апошніх, бо першы, калі прыехалі, за адно за другое хвалявалася. Блогеркай стала, як чула, што Лукашенко там яшчэ якія-то там азаронкі, і ўсё, што тут збеглі такія рассякія, здрайцы, а есці там няма чаго, яны толькі там мыюць унітазы, это самае першае ў іх. У іх у хаце больш нічого няма, бо прыбіраюць і мыюць унітазы. Мыла, для этого есть специальные сродки, якімі мыць. Я не вельмі люблю ў перчатках. А мне каждый даваў это трэба ў перчатках. І было такое нават, што я у адной былі вельмі такія моцныя сродкі да чышчэння, да ўсё. Она там по інтэрнету, а мне трэба было
отпечатки пальцаў здаваць. І я пошла ў паган камітэт есть, дзе мне трэба было там что-то. И у меня еще был таким ножичек, несгибаемый, стальный. И я то где-то там трэба почистить трохи. Я этот ножичек носила с собой у своей сумцы, коли ходила там, и уже не вынимала. И пришла в этот комитет, я про той ножичек и забыла. Ну, мне там проверили, ничего нема, нема. И тут я прохожу, а у пани что-то есть. Я эту сумку так смело, пах, и выпадает этот ножичек. Добрый, это мой багнет у камеру хранения. Приходим, а у меня отпечатков пальцев не могут. Божечка, мало з багнетом і ще й отпечатков. Але это так у мяне ад гэтых сродкаў. У выніку спадарня Александра пачала прыбіраць толькі ў пальчатках. На здачу адбіткаў пальцаў яна прыйшла праз некалькі тыдняў, толькі тады іх далі раду ўзяць. Але вернемся да гісторыі з блогерствам, якое стала такім адказам на дзяржаўную прапаганду, якая расказвала пра горасці жыцця беларускіх эмігрантаў у Еўропе. Тут і ні цукру нема, ні солі нема. Сыну свайму кажу: Сашка, давай, я там бачыла, як-то одна жанчына у Амерыцы з Расіі і вядзе блог о сваём жыцці, ўсё. Сашке кажу: Сашка, а як это зрабіць? Он кажа: я не ведаю. Затое ведалі гродзенскія журналісты, якія жывуць у Беластоку. Яны пачалі дапамагаць спадарні Александры, і справа пайшла. У першым відэа на YouTube спадарня Александра рассказывала, як пераехала з Беларусі ў Польшу. В 69 лет мне пришлось оставить свой любимый город и приехать вот сюда. Мой путь эмигрантки начался из деревни Кузница. Потым былі відэа пра тое, як спадарня Александра адзначае мясцовыя святы. Напрыклад, танчыць на дзень Беластока. Такая разрядка. Утром зарядка, вечером танцы. Дэгустуе пончыкі на тлусты чацвер. За неделю до начала Великого Поста есть у католиков такой праздник. Это тлустый чвартак. Даже не могу понять еще, какая здесь начинка, но небольшая начинка такая есть. Наведвае розныя польскія гарады, сустракаецца з падпісантамі і падпісанткамі, робіць агляды прадуктаў і цэн у польскіх крамах, наведвае беластоцкія рэстарацыі, займаецца спортам і дзеліцца рэцэптамі улюбёных страў. Сегодня немножко новая рубрика. Это приготовление пищи. Сделаю я бабку. Карасей вядзе класны лайфстайл-блог. Акрамя таго, спадарня Александра актыўна вядзе і блог у Інстаграме, дзе, напрыклад, адказвае на пытанні падпісанту і падпісантак. А как прожить белорусскому пенсионеру в Польше? Моей подруге 66 лет. Если позволяет здоровье, то и в 66 лет можно прожить, и в 72, как я. Найдешь. Я ўражаная энергіяй спадарні Александры, моцна ўражаная. Акрамя таго унутранага стрыжня, які, як яна казала, мае, што яшчэ натхняе спадарню Александру рухацца далей і ўвесь час прафесійна развівацца. Адказ спадарні Александра мяне зноў-такі ўразіў. Шкада, моладзь, якая разумная. Колькі я тут побачила разумных людзей, і дактары, і журналісты, і хто ты хочаш. І павінны ад'ехаць ад сваёй радзімы, ад свайго дому, і яшчэ іх преподносяць якіх-то там здрайцаў. А што спадарня Александра хацела сказаць людзям прыблізна яе ўзросту, якія таксама зараз знаходзяцца ў вымушанай міграцыі? Трэба трымацца адзін аднаго і не рабіць ніякіх, як то кажуць, бульбаспрэчак, бо у нас трохи есть это. А што б спадарня Александра магла сказаць людзям, якія застаюцца ў Беларусі? Не глядзіце тэлебачанне, бо там хлусня, хлусня і яшчэ раз хлусня. А што б спадарня Александра хацела сказаць на заканчэнне ўсім слухачам і слухачкам, якія нас пачулі? Аб'яднайцеся, як кажуць, беларус, беларусу, беларусам. Нам могуць трохи дапамагчы, але галоўнае это мы самыя і павінны ратаваць сваю краіну. Праз размову са спадарняй Александры я прыйшла да адной важнай высновы. Звычайна ў інтэрв'ю спадарню Александру запытвалі нешта накшталт: як вы ў такім узросце на такое здольнае? А справа не ва ўзросце. Спадарня Александра такая моцная, прамалінейная, упартая была ўсё жыццё. Якія б цяжкія іспыты ёй не выпадалі, яна не здавалася. Таму тое, што яна зрабіла ў 2022 годзе і што яна робіць зараз, гэта цалкам адпавядае яе характару, яе асобе,
хаця камусьці можа падавацца, што не адпавядае яе ўзросту ці сацыяльнаму статусу. У чарговы раз у гэтым падкасці я пераконваюся, што асоба чалавека большая за любую належнасць да сацыяльнай групы і за любы цэтлік, які можна на гэту групу павесіць. Гэта быў падкаст іншай гісторыі. Падпісвайцеся на яго, каб даведвацца пра іншыя гісторыі іншых. Пачуемся.